Магілёўшчыну зноў закранулі моцны дождж, вецер і навальніца. Як паведамілі ў Магілёўэнерга, гэтым разам, на шчасце, абышлося без масавых адключэнняў электрычнасці. Энергетыкі Магілёўшчыны працавалі ў штатным рэжыме. Па інфармацыі выратавальнікаў, ад моцнага ветру пацярпелі тры населеныя пункты Глузкага і Хоцімскага раёнаў. Там пашкодзіла дахі 10 прыватных дамоў і 6 сельскагаспадарчых пабудоў. Зараз аварыйная брыгада на месцах здарэння вядуць аднаўленчыя работы. Падлічваецца матэрыяльная шкода. Што да аб'ёму ападкаў, то больш за ўсё, па словах сіноптыкаў, дасталося абласному цэнтру. За некалькі гадзін стыхіі ў Магілёве выпала дэкадная норма – 28 мм. Ліўнёўкі з такім аб'ёмам вады не спраўляліся, каб аб гэтым сведчаць і відэа, якім дзеляцца жыхары вобласці ў сацыяльных сетках. Падтопленымі апынуліся і цэнтральныя вуліцы горада, і дваровыя тэрыторыі. У водным палоне апынуліся некаторыя аўтамабілі, затое радаваліся такому дажджу дзятва, якая не прамінула мерыць лужыны.